Прывітанне, сябры! В эфіры рубрыка «Надзея запытае». Свята працы, Першамай. Такое вялікае свята для кожнага працоўнага чалавека. І зараз мы запытаемся у гродзенцаў, ці задаволены яны сваім працоўным шляхам, як яны бачаць сваю будучыню ў той прафесіі, якую яны для сябе абралі, і многае-многае іншае. Пойдземце. Скажыце, калі ласка, ці пачалі вы ўжо свой працоўны шлях? БРСМ дае такую магчымасць сябе убачыць у розных прафесіях. Напрыклад, наш БРСМ дае магчымасць работаць у калгасе, па сваю гэту работу на сябе прачувствовать і понимать, як трэба зарабатывать грошы, але на сённяшні момант я зараз пастаянна нідзе не працую, только вучуся. А, зразумела. Ну вось вы плануеце ў сваім жыцці пачаць свой працоўны шлях і потым як-то на адным месцы сябе развіваць ці спрабаваць у некаторых галінах там розных? Я ведаю, ёсць людзі, былі фатографамі, потым псіхолагамі сталі. Ось, а вы як Ну, лічыце? Хотелось бы больш быць стабільным і маць усё жыццё одну працу і именно у гэтай сферы становіцца ўсё больш Прафесіянальным. прафесіянальным, так как кожны раз пераходзіць з адной працы ў другую, ты, можа, і будзеш ведаць пра гэты працы, але не зможаш достичь якіх-то целей. Часта людзі бываюць, выбіраюць сваю прафесію, самі не ведаюць, куды яны ідуць. Вось вы да этой справы як ставіцеся? Ну, падышоў самым адказным шляхам. На пачатку я выбрал, што для мне спадабаецца. Ну і потым паглядзеў вакансіі, што Ці требуются такія работнікі? Да, што ў будучым таксама будзе патрэбна, і выбрал вакансію інжынера. О. Ну, Салідна, салідна. Да. Як вы лічыце, працоўны шлях чалавека, ён павінен быць у розных месцах, то есть ты дзесьці папрацаваў, потым зразумеў, што можна кудысьці перайсці, ці вось прыйшоў у одно месца, у одну сферу і ўсё жыццё там да пенсіі адпрацаваў і дабіўся высот? Вот вы як сабе бачыце свой шлях гэты? Ну, конечно, трэба ісці по кар'ернай лестнице, но калі вы прыйшлі ў якое-то месца і там вам все спадабаецца, то чаму бы і не? А и зарплата еще хорошая. Да. Ну, еще не очень, то, конечно, уже Ну, да. надо делать ноги. Почему бы и нет? Можно и до пенсии работать. Планирую поступать в медицинский университет Ага, ой, в Гродно это же у нас. Ну, знаете, хочется посвятить свою жизнь остатнім людям, каб спасти когось, допомогти в чомусь і так далі. Ага. Ну, вы плануеце на сённяшні дзень усё жыццё ў медыцыне адпрацаваць ці все-таки Ну, як уже там пойдзе? На данный момент так, планую посвятить себя медицине. Ага, ну, поспехаў вам. Я стесняюсь спросить, вы мужчына малады, подтянутый, вы яшчэ працуеце ці ўжо на пенсіі? Працюю. Працуеце. Ось. А вы ўсё жыццё на адным месцы адпрацавалі ці былі якія-то у вас Не. перабежкі? Перебежки. На стеклозаводе 15 лет поработал, потом шофером и сейчас сторожем. А, зразумела, гэта пачэснае месца. Скажыце, калі ласка, працоўны шлях для чалавека — гэта працоўнае жыццё, гэта ж, ну, частка жыцця нашага. Это вельмі вялікая частка, таму што столькі год і па 8 часоў мы працуем. Гэта важны перыяд у жыцці чалавека, важны этап, і трэба, каб эта праца прыносіла задавальненне. Эта праца должна приносить задовольнение. Потому что без працы что, человек не это, должен платит рухаться, там. шевелиться вот так. Як вы лічыце, гэта важны этап у жыцці чалавека? Вот эта працоўная дзейнасць, калі вы ходзіце на працу, атрымоўваеце зарплату у соцыуме. Ага. Конечно. Ага. Ну, Это гэта звязана з чым? Што чалавек, ну, самоутверждается, Самореализовывается больше. ці гэта просто Понимаю. зараблянне грошай? Нет, ну, если зарабляние грошей, то это ненадолго. Конечно, лучше же, когда человек самовыражается, скажем так, самореализовывается, чтобы ему это нравилось. И тогда будут деньги и все. Ну, вы задаволены сваім працоўным шляхам, сваёй кар'ерай, кар'ерным ростам, ці яшчэ плануеце ўсё наперадзе? Еще все впереди. Еще есть время, еще молодость, еще много планов, поэтому. А вот скажите, вот молодежь зараз, она себе все пробуе недзе. Я там себе паспрабаваў, там паспрабаваў. І все прыгаюць, і прыгаюць, і прыгаюць. А чаму трэба працаваць на адным месцы, дабівацца высот на адным месцы і становіцца? Не, я не лічу, што трэба на адным месцы. Трэба везде паспрабаваць, каб знайсці сваё месца. Я не лічу, што на адным А як месцы. вот яго, ну, вот як знайсці гэта сваё месца? Это бывае, людзі гадамі там уцянецца, ну ўжо куды я пайду там, і можа, эта праца не падабаецца, ўсё-такі терпяць. Як понять, што ты на сваім месцы, на працоўным? Калі ты ідзеш на працу і хочацца на яе ісці. Вось так. Безусловно, только в удовольствие работа должна быть. Должен просыпаться утром с ощущением того, что я хочу идти на работу. Бывают разные периоды выгорания там и все, но у всех это бывает, черная и белая эта полоса, но, безусловно, на работу идти с удовольствием. Працоўны шлях для чалавека — гэта важна? Важно, важно, важно. Важный этап жыцця. Да, это социум, это поведение в социуме, это все очень важно. Ага. Ну, вы задаволены сваёй працай, сваім працоўным жыццём? Да. Я абсолютно счастливый Ну, это человек. счастье, Да, правда, да. Я работала сначала на радиоприборах. Ага, ведаем такое. Вот, «Горизонт». Мне нравилось. Мне очень нравилось. А потом не стало завода. Ну, пришлось 90-е годы. Пришлось что? Искать работу, где мог человек устроиться, чтобы только детей прокормить, себя прокормить. Ну, так вот устраивалась, где швеей работала 5 лет. Но там было очень тяжело, участник по две смены. Так что вот такие дела. Вот так жизнь Ну, вы, прошла. Шлях свой пройдучы, вот успамінаючы, гэта добрый, светлы час Это быў? светлый час. Вот теперь особенно. Жить надо. И хочется жить. Уже внуки есть, Слава правнучки. Но вот поэтому я говорю, я очень довольна жизнью. Было всякое. Было и хорошо, и плохо. Ну, жить, прожить, не поле перейти. Да. Шлях вот такой. А кім працавалі, дзяўчата? Сейчас скажу. Минский институт иностранных языков. Ну. Учитель английского, французского. Отличник народного просвещения. Вот чего хотела, того достигла. Уважение, знание языков, работа, ученики и так далее. Так что мы с благодарностью. Сейчас живу в Петербурге. Ну, муж военный, уже никуда не денешься. А вот то, что Белоруссия родина, это родина. И то, что институту я низкий поклон просто передаю за уровень знаний. Это многие отмечали, и за границей была, говорили, что очень хорошее качество обучения. Так что шлях у нас замечательный. Выдатны. Выдатны. А скажыце, калі мы, ласка, да, задаволены. праца, яна павінна прыносіць чалавеку задавальненне? Ці гэта месца, дзе ты зарабляеш грошы толькі? Задавальненне. Обязательно. Если ты ходишь на работу, как называется, под Гнетом. Гнетом. Да, то это ничего хорошего. А надо, чтобы душа пела. Потому что праца, она должна приносить удовольствие человеку. Вось ваш працоўны шлях, як ён прайшоў? Ці можа яшчэ праходзіць? Ці задаволены вы тым, як ён праходзіў? І наогул праца для чалавека — гэта ж такая важная частка жыцця. Абсолютно, это основа. Я сам вясковы хлопец, Мелькаўшчына знакамітая. Ой, ой, ой. І уже дапамагаў па гаспадарцы, ў калгасе быў, затым саўгас кідзельскі, першыя грошы там атрымаў. Цаню это. І я сёння гляжу на некаторых, якія так, ну, толькі што палягчэй. Шаляй-валяй. А паказаць сябе, зарэкамендавацца, это ж вельмі добра. Здорово. Конечно. Поэтому такі шлях пачаўся, а затым меня пацянула нават у навуку, якім учоным стаў. А я і гляжу, вы так это інтэлігентна ідзеце. І не шкадую, што на самым цяжкім месцы. Скажыце, а працоўны шлях чалавека, ён павінен быць у якой-то адной галіне? Ці гэта павінна быць разнабаковае такое больш? Разнабакова. Выбор павінен быць. Меня маці і бацька не хацелі, каб я быў гісторыкам. Будзеш старшынёй калгаса. Ну, ведалі, што Белякова, наша подруга, сразу там начальником будешь ездить. А я, не поверите, только историком, потому что наставница была в 15 школе цудоўная. Она меня заразила этим. И я вам скажу, что выбор был. Ну, пробиться было тяжко. Вот сегодня так, чуть не с улицы подбираем, прабачце. А ранее было, когда я поступал, 11 человек на место. Ой-ой-ой. И все начальники, позвоночники, помните, такое было? Пробился. И я думаю, трэба показывать прыклад другим. Не чакаць, что хтосьці, дядька скажет сверху, тут Лукашенко абсолютно правильно говорит. Ну что вы все чакаеце? Ты ж начальник, тут президент в колгасе. Поэтому Молодому поколению пройти эту школу, и тогда все атрымаецца. Ага, ой, дзякуй.